Ну что, пу-пу-пу, идем далее. Пуник. Ну, план на сёння, як гэта, 100% дабудуем шашу. Вось. Зараз прям. Так. Scanning bridges ID. Verifying ID. Все, чатик я бачу. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome. Дабудуем шашу і вось гэта. Сюды поедем. І нам сёння, карацей, мы сёння будем даставляць гэтую ж. Як яе. Карацей, будем доставлять. Так, ну керамики у меня и так много. Так. Все. Взяли все, что можно взять. И поедем зараз доставлять. Так, что у меня тут? Йой, косплеерши. Ага, и йой. Я думаю, мабуть, спочатку зараз пойдем добудуємо все ж таки шашу. Шашу. Єдине, що мені треба інший екзоскелет. Ладно. Поки не треба. Поехали. Beginning scan. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted.
Где наступний? Наверное, десь тут. Ось вона сюди йде. Меня сносить. Так. План тоді заїхати сюди. Ну, не є. Поїхати по йолу. Поглядеть уже, куди нас эта шаша приведе. Вон такие. Все дома. Да все. Still got it. Так схован тут прям. Okay. О, ровненько. Ну что, ура! Ура! Всього хапіло. Не сподіваюсь, що готов все. Это опошня. Опошня частка її. Одна буде смешно, коли я тут не проеду. О. Вау, вони такі гадкі. Обережно. Okay, there you go, Speed Demon. Что все, ура!
Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying weapons restrictions lifted. What can't you do? Так, тут треба її груз принести. Ось, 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 ось. Ось. Что, не Маситева? Что за шляпа? Я просто там унизе же побудовала этот крюк. Ладно. Цікаво, отсюда туди я... Угу. Мне головне, каб ён униз вось. З низом сполучався. Вот так. Construction complete.
work. Я не хочу аж до тебе приходить. Не, не. Order assigned. Delivery. Так, по-моему. По-моему, так. Weapons restrictions lifted. Thanks for dropping by, Sam. Structure upgraded. Safe travels. Я думаю, надо разведение такое. Треба быстро зараз доставить. Машина, я уже все, не буду больше на траке своем ездить, на грузовику, а возьму уже мотоцикл, потому что все, я хоть час прийшов. Мне уже не треба много так ресурсів возити, хоча я зараз, по-моєму, можу взяти замову на вільно много ресурсів. Ну, посмотрите. Bridges ID. Verifying ID decontaminated. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Я зрозуміла.
Я зрозуміла. Я не туди зайшла, просто пробачте. Привета. Так. Storing vehicle. Thank you for your Я хотела бы вось гэты скрафціць. І... Так, я же все взяла, что тут треба. Угу. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. keep on keeping on. Someone's happy. Ой, я не специально. Не, я не специально. Я випадково. Я думала, что тут повинен быть ручной тормоз. И поспробовала из одной стены, это было дорого. Я его нашла. Кто звал меня? Beginning scan. Scanning bridges. Вы? Verifying I. Thank you so much.
О, зорочка. Ура! It's a good thing you started. I hope you'll come. Good work. На жаль, я больше не прыгну сюда ніколи. Вось. Ну, не на жаль, но не прыйду, карацей. Deploy. Weapons. Careful out there. Я випадково, пробач. Ну, все добре. Safe travels. Decon keeping up. Beginning scan. Scanning bridges ID. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
То все, едем в горы. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Weapons Це restriction. наші опошні зорочки. Що ви тут хочете думати? Ой, просто я насолоджуюсь країною. Я только что доведалась, что когда я весь зараз еду по шашу, у меня не разряжалась батарейка, мне треба ехать прям посередине, правда, за такой полосе для зарадки. Ось, маленькой. У меня таким чином хоть скончится зарадка, чтобы я тут могу закраснуть.
Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Decontaminating suit. Arrest is advised. Discharge vehicle. Storing vehicle. Standing. Блин, я забыла. Мабуть, подтвердить забыла. Ну ладно. Use of weapons is prohibited. Use of weapons is prohibited. Ну, проблемка Beginning была. scan. Have a pleasant journey is advised. Keep on keeping on. Keep on keeping on. Думаю, что мне зараз бы сюда бы сходить. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Weapons restrictions lifted. Тан-тан. Тан-тан.
Ну все, коли ты мне не дашь зорочку, я просто не ведаю, Welcome. что зроблю. You should take this. I'm certain that it will be of use to you in your journey. Угу. Сюда. The only limits are the ones we impose upon ourselves. Давай, дякую. Good work. Так. Мгм. Ні, дякую, мені хімікати не потрібні. Thank you for your contribution. Так, у меня питание только. Змогу ли я тут сфастравилиться? Або ён толькі адпачне і выйдзе адразу. Угу. Ён выходзіць адразу. Так. Ну все, гэта боты адні пайшлі. Тут у яе нічога такого цікавага няма ўжо, так? Так. Не ранговых. Нет, нет. Окей. Weapons restrictions lifted. Так, зараз план такой. Летим в гэты галоўны тут горад, Маунтин Норд, ну, гэты там. Там якась аномалія повинна бути в області. Я не впевнена якая, но яна повинна бути. Зараз подивимось. Beginning scan. Standard weapons restrictions lifted. Угу.
Караці, я паглядзела, і гэтыя аб'екты, гэта насамрэч флешкі. Beginning scan. Scanning bridges ID. Што тут ёсць Verifying побач? ID. Clear. Weapons detected. Ты што All там? weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Weapons restrictions А, lifted. так. Вось тут вось флешка. Ну, кажись, гэта падказкі пра флешкі. There we go. Ну, то, што там штосьці зяе, бла-бла-бла. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Decontaminating suit. All clear. Welcome. Ён Sam ёсць Porter Bridges. толькі, па-мойму, на гэтым. Вітаю па-азерскі, ён ёсць, кажись, толькі на вось гоначным трэке, і ўсё. Таму што я, мне кажись, ужо ўсё знайшла, ўсё адчыніла. You picked this up for me? Thank you for your contribution. Годзіла? Што за гадзіла? Тын-тын-тын-тын-тын. Не бачу, не бачу. Гадзіла. Гадзіла, господи. У гэтым кіно, у якім Гадзіла, якая потом стала іканічнай фігурай для кіно пра монстраў, ну, для фанатаў кіно пра монстраў по всему свету. Хай, Зорка, вітаю. Так. І ў гэтым кіно ён зрабіў свой дэбют. Ой, Зорка, я толькі зараз цябе пабачыла, капец. 5 гадзін таму мыла. Ну, яно воняе, мабыць. О май гад. Што зараз просто зарапат. Гадзіну сидела, все тихо, тихо. А тут ужо все так прыйшлі. Нават Дарыда, вот ужо Зорка па-азерскі чё-то напісаў. А тут адразу так. Вітаю, дзед Максим, калі ты тут, то напиши, калі ласка, что-нибудь у чатику. Потому что мне лень печатать твой ник. Я увидела, побачу, что за гонку на гэтым треку якасці ўзнагароды даюць родстер. Но я одну гонку там зарабіла. Не все, но одну докладно. Ну, гэтае кіно нарадзіла цэлую серыю фільмаў пра Гадзілу і бясконцую колькасць розных версій. І яго зорку все памятаюць як насамрэч метафару гэтай пагрозы ядзернай зброі. Легендарные дырэктары по всему, легендарные рэжысёры по всему свету, і нават адзін з такі як Нікалас Віндзен Рёфен і Гільермо Дель Торо гаварылі, што натхнялись Гадзілай, і дакладна 2004 кіно 2004 року Godzilla Final Wars. І яго музыку, мабыць, напісаў Кайл Купер, або зрэжысаваў кіно Кайл Купер, або яго там які-то моманты. І дызайнам персанажаў у гэтым кіно быў Йоджи Шинкава. Ён быў дызайнам Атрагона. Ну і гэта пацверджвае, што гэтая серыя многа фанатаў назбірала за ўсе гэтыя годы. Так.
Можа ўсё прайсці, усе гонкі. Ну там іх штук 5, 10, дзесьці так. Ну, магчыма. Ну, мне нават зараз ужо няма сэнсу, я ўжо ўсё даставіла. Я магу тут фастравеліцца, літаральна. Паведамленне ад духоўнай жанчыны, якая па духоўным практыкам спецыялізуецца. Легіон Сэмаў. Сэм, твоя присвяченность своей празднице натхняе нас всех. Як часто ты до мяне зараз завітываеш? Я уже збілась з ліку. І кожны раз штосьці рознае прыносіш. І то, як ты выглядаеш, як ты себя паводзіш, твои інструменты, ўсё рознае, неверагодна. Но у гэтым ёсць сэнс. Бачучы тое, як ты цяжка працуеш, я была бы не здзіўлена, калі б там ходзіць легіён цябе, легіён Сэмаў. Но гэта вельмі добра, я гэта вельмі цаню. Но тебе не трэба толькі для мяне сюды хадзіць. У тебе, мабыць, на захадзе ёсць справы. Лепей. Так, ёсць. Ну, можа, іх выканалі. Так, ну што? У другую частку гуляць будзеш? Ну, зараз у прамым этэры паглядзім, колькі каштуе Death Stranding 2. У Беларусі. На онлайнере пакуль няма. Окей. Ёсць толькі геймпад за 600 рублёў. Но нам геймпад не трэба. Нам трэба гульня. Ну тады проста загуглім. Самае таннае, што я знайшла, гэта 275 рублёў. Калі вось прям сёння замовіць. Па прадзаказу, па-мойму, ну, калі вось проста напісаць, то, мабыць, у магазине можна і за 250 знайсці. Вось, як-то так. У РБ ёсць дыскі, так. Ну, фізічна. А калі я і буду яе набываць, то я 100% буду набываць на дыскі. Ну, 80 еўра, гэта штосьці такое, так, 250 рублёў, плюс-мінус. 270. Так што неяк танна. Ну, вось, мабыць, завезлі з усходу, з Азіі. Вось. Ну, я хутчэй усяго буду чакаць зніжак, і хутчэй усяго я набуду на якіх-небудзь чорнай пятніцы або на калядных зніжках, калі там будзе якіх-небудзь мінус 40%, або нават мінус 50%. Вітаю, дзед Максім, дзякуй вялікі за рэйд. Вось. Доўгая гульня, так. Ну, я ў гэту ўжо 70 гадзін гуляю. Мне падаецца, другая частка не менш за яе. Ну, я 70 гэтым сваім всем вылізваннем усяго і на 100% праходжання. Так, а дзе? О, вось. Апошняя старонка дзённіка жонкі Сэма, якая сябе забіла, но мы ўжо ведаем, што гэта спойлеры. Яе падштурхнулі на гэта. Пэўна, не хутка гэта адбудзецца. Ну, паглядзім. Але хацелось бы, значыць, спадабалась першая частка. Ну, відавочна, хацелось бы.
калі я тут першую частку перапраходжу. Ну. Старонка 12. Ну я зразумела, што не хутка зніжкі адбудзецца. Так. Ну вось я і гавару, што калядны гэта самае такое верагоднае. Заўсёды ў PlayStation на іх былі зніжкі. Вось. Або як гэта? Шукаць па знаёмым, мабыць, хто набыў дыск і можа пазычыць, но гэта так. Я не люблю гэта рабіць. Таму што не люблю сама, калі ў мяне зычыць дыскі. Так. Невядома, калі гэта была напісана, гэта старонка дзённіка, апошняя 12. Хаця я не ведаю, апошняя ли, но 12. У тебя есть пытанне, і хацела б я мець адказы, но ў мяне іх няма. Я толькі спадзяюсь, што гэта дапаможа тебе зразумець. Лу меня будзіла, я была адна, усё яшчэ сонная, так што побач усё было, ну, я дрэнна бачыла, такая у полусне, і гэта было вельмі знаёмае пачуццё, як быццам я абудзілась, но ўсё яшчэ ў сне. Як быццам усё гэта перамяшалася. Но ты і Брыджыт і Амелія, ваше жыццё яшчэ больш складанае, не так ли? Рэальнасць паміж жыццём і смерцю, паміж гэтым светам і наступным. Таму што весь гэты хаос і уся гэта канфузія, ну як гэта, уся гэта разгубленасць за нашым уяўленнем на гэтых берагах, выбіта на гэтыя берагі. Я бачу таблеткі побач на стале, якія я толькі што прыняла. Усе цалкам. Я намагалась нейка рацыянальна да гэтага падысці, но гэта ніколі не быў маім светам. Гэты свет ніколі не быў маім. Я нарадзілася ў старым, у тым без пляжу, дзе памерлыя ўсё яшчэ былі захаваныя і жыццё працягвалася. Маць яго, я так трасуся моцна. І я не думаю, што гэтыя таблеткі працуюць. У меня ёсць яшчэ шпрыцы з гэтымі з седатывамі. Мне падаецца, дастаткова будзе. Я іх выкарыстую адзін за другім, пакуль яны не скончацца. Я люблю цябе, Сэм, і заўсёды буду цябе любіць. Вось так вось. Другая частка па класіцы ў разы 2 даўжэйшая мусіць быць. Не трэба ў 2 разы. Даўжэйшая, калі ласка. Так, новыя колеры. Магчыма, зараз перафарбуем наш касцюм. Не перафарбуем. Это толькі для акуляраў і для кепачкі. Ну, мабыць, у чорным. Хачу ў чорным. Будзем у чорным.
О, сюди. Невеликий стабилизатор. Стабилизатор великий. Колер? Не. Растягиваю спину, дякую, зорка, и пью воды. Тыц. Мгм. М. Мгм. Не, стабилизатор не поместился. Хотя, раз уж мы тут уже все перебираем. Не. Ладно, насамрэч мне ён не патрэбен. Мне патрэбна батарэя. Мне патрэбна... Не, гэта мне не патрэбна. Ну, мне ўвогуле нічога ўжо не патрэбна. Тут. Ну, хай вось так будзе. Прыгожа. Там же яшчэ можна павесіць зараз. Угу. Что тут новое? Города. Нашивочки. Монеточка, хай будзе. Так, я хочу зафастравиться. Вось сюды. О, я могу, ура! Been a while, Sam. Долго не бачились, Сэм. Добре тебе побачить. Remember how to do this? You need to close your eyes and picture your destination. Зачини вочі, уяви себе, куди ти хочеш потрапити. До речі, тут трек можеш. Якомусь цікаво.
Delivering cargo. Thank you for your contribution. Так. Order assigned. А. Мгм. О. Ну, наприклад. Где все ездят? Вот тут все ездят. Так. А як мне разобрать? Як разобрать гэтага бота? Ён, по-моему, у меня тут, что ли? Так. Все, пошли. И...
Weapons restrictions lifted. Треба было на всякий выпадок взять зброю, ну ладно. Так уже тут держим. Блин. Флешка. Не потрібна эта флешка, пробачте. Вот, бежим. Блин, я без брони, без ничего. Дождь. Дождь починається, будь ласка. Нет, так убежали. Ты живой? Живой. Все добро. Так, ну и я уже не хочу дождь. Пошли сюда. И у тебя тримается. Так, а зараз супер велике питання. Він со мною поїде тут? А, и мы дропнули вино. Ну, Вась, будем ехать, что нет. Ну нічого, зараз пешком просущу масло. У нас там с того боку можно за ней спуститься. Можешь?
Боже, как докладно. Давай, у тебя тримається. Давай, обережненько. Let's talk it over. Keep on keeping on. Scanning bridges ID. Verifying ID. Delay. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Weapons restrictions lifted. Good morning, Sam. Have a pleasant journey. Пробачте, 10 хвилин, но я тут... Гэта нельга ніяк. Мне только вручную можна принести, так что... Як ёсць. А, блин, там качары нет. На промки не побежим, жаль.
Сколько их тут? Капец. Что за подстава? Ну все. А як я кіпфлат? У мене немає інших грузів. Надеюсь, что нам, магчыма, зноwu прыйдзецца зараз бегчы весь гэты шлях. Вось так вось. Треба было на усялякі выпадак цялежку, блин, взять. Beginning scan. Scanning Bridges ID. Fragile Express ID verified. Delivery complete. Фух. Хэндган. Request to join UCA. Registered. Oh. О, ура! Можно подлучить. Chiral communication system. Chiral print. Good work. Лешка. You're a saint, Sam. Thank you for your conversation. Хонда. Ну, круто, но такое. Order assigned. Ой, у нас тут много всего.
Weapons restrictions lifted. Ой, гэта яшчэ не экстрэмальна. Ты яшчэ не бачыў, як мы ў гарах кіравалі. Вось у гарах вось гэта тое яшчэ. Hey, buddy. You're on electricity fire. Было. Beginning scan. Scanning trigger. Мураваны. Verifying ID. А гэта такое. Proceed to distribution. Footwear condition. Дзіцячае, можна так сказаць. Ну, таму што ён пусты. Так, пытанне. А што нам цяпер рабіць? Ну, точнее, я думаю, што тут павінна была адчыніцца якаясьці новая місія. Магчыма, нам трэба паспаць, каб яе пабачыць. Паспім. Your work is О, вось яшчэ піца. Зараз яшчэ будзем піцу дастаўляць. Дадзеныя з флешкі. Honda Rebel 500. Матацыкл, якой назвалі за яго індывідуалістычную прыроду тых, хто яго абірае.
У 2010-х пачало зніжэнне папулярнасці матацыклаў-круізераў. Так што гэтая новая мадэль ад Honda стала глытком свежага паветра. Ну і Honda за гэта і любілі, за тое, што яны робяць іканічныя рэчы і такім чынам і зарабляюць сябе толпы фанатаў. Простой, вельмі моцны і проста крута выглядаючы. Гэты дызайн натхніў кур'ераў. Зноў на высокіх скарасцях рассекаць па хайвеям UCA, якія я пабудавала. Так. Калі ласка, больше пиццы. У меня такой великий аппетит дзеля пиццы, так что я готов пераглядзець той факт, что ты знішчыў мой груз у гэты мазут. Калі ласачка, пожалуйста, одну салямі з Mountain Knot City. Я, мабыць, цябе нават узнагаражу. Ты гэтым з гранатамі ўвогуле карысталася, я толькі раз па квесту, а потым хутка ўжо крывяны далі. Гэтыя гранаты, яны іх толькі адпужваюць, то бок яны нічога не могуць з імі зрабіць. Яны вельмі слабыя, так што таксама. І я намагалася іх браць з сабой, но гэта дрэнна ўсё, карацей. Ну, не дрэнна, но лайновыя, карацей, гранаты. Всё, што магу сказаць. Так, літаральна нават мы. І знову піца. О, тады зараз возьмем гэты, сфабрыкуем мотоцикл. Ой, як цудоўна. І хуценька тады зараз даедзем. Тады мне тележка не патрэбна. І гэта былі яе апошнія словы. Перад тым, як мы проста в'едзем проста ў якой-небудзь апошні. Ладно, на усялякі выпадак броню зробім.
Ой, до речі, можна ж взяти ще яку-нибудь замову. Давайте-ка возьмем. Не. Так. Ну тут мы все отрымали, тут так само все отрымали. Ось готов возьмем. Order assigned. Use of weapons is prohibited. Снова повяжем груз. И поедем. Так, только зараз мне потрібна хвилинка. Зараз повернусь. No one's home. No more. Ой, сам заснул. Ну, ладненько. Едем далее. Ой, я, до речі, ось тут зараз уперше не проїду повністю в эту зону, в эту участок.
на дороге, а я на дороге. Не достанете вы меня. По-доброму в этой битве треба было бы развести до финала, потому что Хиггса уже нема, мабуть, он бы там была бы катсцена, якась пришпільна, а так ми не побачимо вже. Коли гэта катсцена ўвогуле Дорин існуе. Блин, тут флешка. Я її зберу тоді зараз. Yeah, sure thing. Разогналась немного. There we go. Yep.
маленького флешки. Есть. Я бачу, мы там прям привиды. Прям там. Ну, будем медать. Бережно. Что вы тут робите на моем шляху? Нет? Так, ну тут вроде шестак. Там справа много. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be... Delivery complete. Displaying performance evaluation. Шотган. От Хикса. Thank you for your good work. You picked this up for me? Stand by me. Thank you for your О, ботик. Тут стоите.
конечно, заехала. Ну, я по мосту ехала. Я думала, это будет пусто. Ну, вообще. Дайте мне проверку, ласточка. Дын-дын-дын. Про. Beginning scan. Scanning bridges ID. А, сюда можно Verifying запарковаться. ID. Да. Clear. Weapons Прикольно, не вижу. Receiving distribution center. Rest is advised. Decontaminating soon. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Hey, Sam. Thank you. Ура! Oh, by the way, Ну, зараз мы бачым, што гэта не апошняя зорачка. Будзе ж зорачка ад гэтага. Ад бункера Фікса. always a pleasure. Good work. New order. Storing. Your work is greatly appreciated. Адпачываем, і, мабыць, нам яшчэ новы эмейл прыйдзе. Прыйдзеш? Мгм. Апошнюю піцу, калі ласка. Ну, давайте поглядим. Дорогой мой дороженький Сэм Бриджес, я подякую тебе яшчэ раз і вельмі ўдзячны за твои неверагодныя кур'ерскія скілы. Сапраўды ты лепшы з лепшых. Ну, калі ты мне дазволіш, я яшчэ адзін апошні фінальны рэквест, фінальную замову у тебе зраблю. Яшчэ одну неверагодную піцу, відавочна. Ну, яна можа быць даволі цяжкая, гэтая замова, нават для такога дасведчанага прафесіянала, як ты. Цябе чакае заказ на у бункеры першага прэпера. Высока-высока на гарэ. І ты павінен яго да мяне давесці без пашкоджанняў да маёй двяры. Гэта не будзе лёгка, но я веру у чалавека, які дастаўляе піцу. Больш цябе не буду цябе стрымліваць. Як калегу кур'ера я ўсё ведаю, што час гэта вельмі
Вельмі ценная рэч зараз і вельмі каштоўны рэсурс. Вось. Я буду чакаць твоей дастаўкі, добры сэр. Окей. Так, а што мы тут адчынілі? Зноў матацыкл? Не, Stand by Me. Кино 1986 года, зарежиссированное Робом Райнером. Яно заснавана на кароткай гісторыі «The Body» цела Стывена Кінга. Яна распавядае гісторыю аб 4 сябрах, дзецях, і якія пачулі чуткі пра цела, якое хтосьці пабачыў на тым баку іх вельмі такога соннага муторнага горада. І яны пайшлі шукаць яго ў надзеі, што яны стануць героямі меснымі, ну, таму што яны шукаюць цела, як бы, і павярнуць яго. У гэтым кіно разглядваецца ідэя смерці як чагосьці невядомага і тое, што жахліва для нас всех. І тая ідэя, што сапраўдны шлях даведацца і пераздолець свой страх — гэта сустрэць яго face to face. Таксама тое ж самае можна сказаць і пра свет Дэф Стрэндынгу, дзе некроз пачынаецца, як толькі цела, як толькі душа пакідае цела. Ну, калі мы сустрэнем нашы жахі. Калі мы не сустрэнем і не паглядзім у вочы нашым жахам, як мы нават зможам, мы не зможам тады іх пераздолець. Вось такой пасыл. Так, на секунду мне зноў трэба мапа. Так, не, пачакайце, мне пытанне, куды мне фаст-трэвель выліцца, таму што шэлтер першага гэтага чалавека гэта сюды. Не, гэта палеантолаг. Самы высокі пік гэта вось тут, вось у гэтай дзяўчынкі. І вось яна тут. Давайте да яе. До речі, новий колір. Ні, для окуляра. Ну, хай буде. Я все равно их не апранаю. Лайкнуть сити.
будзе не лішняе. А дзе тады? Дзе? Deploying autonomous delivery bot. Ну, у меня тут не один бот, у меня тут 4 бота. Пытанне, пра што тады Хіггс гаварыў? Мне што туды трэба пайсці? Типа бункер на самай вышыні. Вось тут... А, вось тут штосьці ёсць. Или не? Не, гэта камень. Ну... Або вось тут. Ну вот тут магчыма, вось дзе чалавек паставіў, што типа добры від. Тады мне трэба іншы экзашкелет. Так, па-першае, вось гэта. Гэта... Не, хэтган, не.
Пойдем. Weapons restrictions Так lifted. я уже учора, яка був позавчора, уже було Overwatch. Який Overwatch? Что все? Гэта гульня конец был. Гэтай гульні конец был, ты маеш на увазе. Сколько ее можно катовать? Ну, покуль не пройдем 100%. Отпусти ее. Не отпустил. Ринись покулявся, що дырка не з'явиться. Ну, почекай. Мне тут треба знайти бункер таємний. Где он тут, я не ведаю. Это великая таємниця. Машина, конечно, ее на том пике, но это лічиться самый высокий пик. Не, Fallout 100 точно не будет, пробачите. О, бачу. С бункерами и мутантами. Beginning scan. О, First Paper, первый бункерный. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Order assigned. Weapons restrictions lifted. Там лиш сюди би треба було б віровку скрафтити.
Так, ну я поспробую. Інше питання, як тут зараз до його повернутися. Ладно. Насамрэч, мне падаецца, гэта ўжо апошні стрым па гэтай гульне, так сказаць. Не сумуй за ёй. Гэта вось всё. Но Overwatch сегодня докладнее мне не будет. Я не настрою для онлайн-гульни. Вось. Be the legendary Sam Bridges, then? At long last. Well done. This is more than plenty. Nothing like the feeling of getting what you've been waiting for. Am I right? Not that I need to tell the great deliverer. Until next time. А подлучить тебе за досетива? Финальная пицца. Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit set. Weapons restrictions lifted.
Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Мгм. Ну все, пошли, поехали. Вот они пошли. Ну, на той бок мапы. Ну, вот уже в прошлый раз это зрозумела. Beginning scan. Scanning bridges ID. Weapons restrictions limited. О, тут прям яхтар поднялся.
Смешанный завод. Тут зараз нема привіда. Дівчинка за флешечкой. Тут такая магчимость просто золотая. There we go. Ну, треба тут зарядиться, тому що потім ми з'їдемо з шаші і нам треба буде батарейка. По левой стороне, по центру, потому что вот тут вот эта центральная полоса, и она подзаряжает, ну, то бок не тратится заряд, когда я еду прямо по центру, бачишь, по вот этой маленькой зоне. А покуль тут никого немає. Максима в другой частке начну користатися моими дорогами. А покуль никому это не треба. Я одна. Только бывало, что ходили пешком. Но так только переходили, они прям шли. Пока на мне тут все умно. Не давила? Не-не-не, я не отпрыгиваю, добро. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Delivery complete. Display. Не. Cargo addressed to Porter, awaiting collection. Ну давайте мне мою зорочку. Так. Thank you for your continued support. Good work. Ай, ну насамрэч, калі сапраўды на 100% дабіваць, вось тут вось, по-моему, ёсць зона па-за сецівам. Як тут паглядзець гэта ўсё? Во. Ось тут 5 зорок. Вось, ну карацей, я ведаю, вось. Вось тут зона, і тут павінен быць якийсь таемны бункер. Я не ведаю. Вось калектор. Трэба будзе яго нейкім чынам падлучыць. Далей вось тут вось, ну мы яго ўжо знайшлі, тут гэты. Не тут. Вось тут вось гэты вось. First Prepper. То бок трэба сюды прям много замоў
Прывезці. Вось тут яшчэ хто-то. Трэба знайсці яго. А пра палосак не ведаю. І вось тут хто-то. Магчыма, вось тут вось прям. Таму што тут вось прывіды, і якраз за прывідамі я думаю, што хтосьці тут будзе жыць. А ў астатнім все на 5 зорачак выкананы. Там грынд, так. Магчыма, я буду заходзіць сама гэта ўсё рабіць, чаму бы і не. Го грындзіць. Ты ж хацеў ужо ўсё скончыць гэтую гульню. Тын-тын-тын. Да раніцы? Не. Дарэчы, ты мне нагадаў, ужо ж позна. І сапраўды трэба ўжо ісці спадкі. Па вялікім запытам, калі карацей будзе жаданне у людзей, у вас, гледачы, глядзець задротстваванне вось гэтых вось рэгіёнаў, ну я хачу спаць. Тады пішыце, а калі не, то у наступную гульню якую-небудзь пойдзем. Ой, тут імейл нам прыйшоў, трэба ж прачытаць. Вось ад гэтага First Prepper, добра цябе зноў наконец сустрэць, добра цябе пабачыць. Дзякую за дастаўку. Я падумала, што ўжо скончана было ўсё 10 гадоў таму, калі я ўпершыню пачуў чуткі пра цябе. Ты самы вядомы кур'ер, якой зараз тут існуе. Я сам вядомы чалавек насамрэч у свеце бункерных. Пасля ўсяго мой дзед майго дзеда, майго прадзеда жыў у бункеры тады, калі гэта было яшчэ не модным. Ніхто гэта не рабіў. Так, я ў 7-м пакаленні жыву ў бункеры. Мы адна з першых сямей, якая пабудавала бункер. Арыгінальныя, мы сябе называем. Ведаеш, ведаеш, што цячэ па нашым венам? Не, ніхто, толькі я ведаю. У маім лайне больш такая вялікая канцэнтрацыя досведу жыцця ў бункеры, што астатнія ў параўнанні гэта проста любіцелі, якія вось толькі пачынаюць штосьці рабіць, як дзеці. Не разумей мяне неправільна. Та я чую, Алексій, я бачу, я проста сапраўды хачу спаць. Я толькі з працы вярнуўся, мне аднаму ў цемры сядзець. Я пайшла. Куды ты пайшла? Вось куды ты пайшла? Вось зараз пайшла, тады все, сидзім да раніцы тут. Задроцім все гэтыя бункеры. Не разумей мяне неправільна, я нічога не имею супраць кур'ераў, но калі ты думаеш, што я хачу штосьці мець супольнае з вашай так называемай краінай, я тебе скажу іншае. Думаю, што ты таксама гэта ўсё разумееш. Ну, як наконт гэтага, як наконт таго, каб сысці з Бриджес і прыяднацца да нас. Не ведаю. Павярнулі дадзеную на чыпы. Ой. Тут няма ніякіх даставак.
Ладно, тады вяртаемся ў вось гэты Лейкнот-Сіці. Вяртаемся. Зараз тут закрас. Заряжаемся. Повернемся, прочитаем, что там нам дали за запись и... І скончимо випуск. Наступний буде невідомо коли, невідомо у якої війні. Мабуть, і у гэтої війні. Уже того, як ви всі говорили, що один Крим стався. Так. Музычка. Будем скончивать с музычкой. Обовязково. Тыц. Что тут додали? Телма, саундтрек до кінастужкі. Саундтрек 2017 норвежскага хоррорнага кіно Тельма. Яго зрэжысіраваў Джоачим Тріер, дальні сваяк дацкага генія Ларса фон Тріера. Саундтрек вельмі адчуваецца вельмі скандынавскім. Мелодыі вельмі цёмныя, но прыемныя. Прыгожыя даже. Тельма. Кіно называецца таксама як і галоўная гераіня. Гэта маладая жанчына, якую выгадалі ў вельмі у вельмі жорсткай сям'і. І тады яна, і калі яна упершыню закахалась, здольнасці, якія дрымалі ў ёй, асвабадзіліся. Гэтае кіно захапляе сэрца, так як яна запоўнена такой прыгажосцю і грусцю і страхам, якой прыходзіць з пачуццём кахання да кагосьці. Пачуццём, калі ты намагаешся сувязацца з кімсьці. Тельма пра тое, што гэта значыць прыяднацца да кагосьці, сутыкацца нават, і тое, што азначае гэтую сувязь знішчаць. Вось так вось.
Ну що, ніякого апошнього імейла, на жаль. Ні. Ну, тады ўсё. Дзякуй всем, хто не пайшоў, хто дасядзеў тут до конца. І да пабачэння, калі гэта апошні стрым, то калі-небудзь мы будзем тут праходзіць другую частку. Но калі будзем ли, і тут ли будзем ли, гэта вялікае пытанне. Так, рэйд. Ідзем у рэйд. Там. О. Спадзяюся, у вас усё добра будзе. І па жыцці, і сёння, і на выхадных, і праз тыдзень, і праз месяц, праз год, і праз дзесяцігоддзе, што не здарыцца вось гэты выхад смерці. Ай. Ну, я ўжо гаварыла, што гэта было, як казаць, момант кадзімагені, калі адразу пасля гэтай гульні на наступны год пачаўся ковід, і чалавечства зачинилось литерально, границы зачинились, мяжи зачинились, конечно. И это все было таким сюром. Но спадзяемся, что так дрэнна, як у гэтай гульні, не стане. Ай, ладненько. Дзякую всем, хто зарэйдзіў. Вось, вялікі. Я пойду спать. Ой, все, папа.